25 гадоў таму, 25 жніўня 1991 году, Беларусь абвясціла незалежнасць. Пасля правалу маскоўскага путчу на сесіі Верхоўнага Савету БССР дэкларацыі аб незалежнасці быў нададзены статус закону. Як гэта адбывалася? Хто найбольш скарыстаўся з незалежнасці? Чаму з гэтых 25 гадоў 22 гады Беларусю кіруе Александр Лукашенко? Што можна было зрабіць інакш? І што цяпер пагражае незалежнасці Беларусі? На відэасувязі з Нью-Йорку непасрэдны ўдзельнік тых падзеяў, адзін з заснавальнікаў Беларускага народнага фронту, лідар апазіцыі БНФ у Верхоўным Савеце 12-га склікання, адкрывальнік курапатаў Зянон Пазняк. Добрый дзень, Зянон Станіславович. Добрый дзень. І найперш я хацела бы вас папрасіць, ці не маглі бы вы адным сказам працягнуць знакамітае эсэ Владзіміра Арлова «Незалежнасць» гэта? Гэта калі ты у сваёй краіне заходзіш у любую установу і з табой гавораць па-беларуску. Вось гэта ёсць незалежнасць. А калі гэтага няма, значыць, не ўсё добра ў нашым каралеўстве. А працягніце гэтую фразу. Галоўная пагроза незалежнасці Беларусі гэта? Гэта Расія. Гэта Расія. Гэта было ўвесь час, всю нашу гісторыю. Ёсць і будзе, пакуль гэта імперія будзе існаваць. Гэта першае і самае важнае, што павінен усвядоміць кожны беларус. Калі гэта ўсведамленне не будзе, то пагроза нашай незалежнасці будзе яшчэ большай. Як вы мяркуеце, калі вяртацца да падзеяў 25гадовай даўніны, ці магло б быць інакш? Ці мог бы Савецкі Саюз існаваць і сёння? Савецкі Саюз, такі, як ён быў, сёння ўжо існаваць не мог. Ён існуе ў цяперашнім стане. Таму што тое, што адбылося ў 91 годзе, гэта быў паўраспад. І гэты паўраспад працягваецца сёння і будзе працягвацца, пакуль будзе існаваць Расія, пакуль будзе існаваць гэты усечаны Савецкі Саюз. Іншая справа, што калі б так склалася, што не быў бы Ельцін, не здарыўся б гэты канфлікт, то той саюз мог бы яшчэ праіснаваць гадоў 10, але скончыўся бы гэта вялікай вайной і вялікай крывёй. Так што той варыянт паўраспаду, які адбыўся, гэта якраз быў варыянт лепш. Ось тагачасны старшыня Верхоўнага Савету БССР Станіслаў Шушкевіч у інтэрв'ю ў рамках праекту «Расія» казаў, што Савецкі Саюз, на ягоную думку, не паміраў ні на адну хвіліну. Ён дагэтуль працягвае жыць. Але давайте больш канкрэтна да тых падзеяў вернемся. 25 гадоў таму на нечарговай сесіі Верхоўнага Савету БССР 12-га склікання, як я ўжо казала, дэкларацыя аб незалежнасці, якая была прынята ў ліпені 90-го году, быў нададзены статус канстытуцыйнага закону. І вось гэтай падзеі вельмі дэтальна адлюстраваны ў вашай кнізе «Сесія незалежнасці». Я хочу яе паказаць. Там стэнаграма гэтай сесіі утрымліваецца. І вот давайте згадаем тыя падзеі. Вы памятаеце, у які момант, у якую хвіліну, у які пераломны момант вы адчулі, што все адбылося, назад шляху няма, Беларусь будзе незалежнай. Памятаеце вы? Так, я гэта выдатна памятаю. На сесіі былі два галоўныя пытання. Першае пытанне – гэта незалежнасць, і другое пытанне – гэта забараніць дзейнасць КПСС. Так вось, забарона дзейнасці КПСС стала зразумела, што мы ўжо выйграем. Гэта тады, калі сагналі з трыбуны Малафеева, і яны пайшлі раіцца за кулісы, не запрасіўшы нас. Зразумела, што яны шукаюць шляхі адступлення. Так яно і атрымалася. КПСС спынілі дзеянне, і вось гэта быў пераломны этап з Малафеевым. Што датычыць незалежнасці, то да самага канца сесіі была вялікая трывога. І фактычна стала ўжо зразумелым, што мы выйгралі, гэта пасля майго выступу. Пасля майго выступу, калі ў зале была мёртвая цішыня, і калі выступіў Мачуленка. І я растлумачу трошки больш падрабязна.
Справа ў тым, што трэбала канстытуцыйная норма 2/3. Поўнай упэўненасці да апошняга часу, што гэтая норма будзе набраная, не было, таму што ў зале быў поўны разброд. Яны былі напалоханыя, у іх не было адзінага кіраўніцтва, яны не ведалі, што рабіць. Яны баяліся нас, не ведалі нашай пазіцыі дакладна. Гэта адзін момант. І другі момант, незалежнасць, так як мы меркавалі, павінна была прынята аднагалосна. Это было вельмі важна. Каб не было ніякіх спрэчак, ніякіх перагаласоўванняў, гэта ўжо недобра. І вось ужо фактычна было пытанне пастаўлена на галасаванне, і я тады падышоў да мікрафона хутка і сказаў тое, што сказаў, тое, што трэба было сказаць. І вось тады ўжо я проста адчуў у зале, што да іх дайшло. І калі выступіў адзін з іхных аўтарытэтаў, мачульнік быў аўтарытэтны сярод іх, і сказаў, што трэба падтрымліваць, што трэба ісці да незалежнасці, гэта адзіны выхад для Беларусі, ну для іх, конечно, то стала зразумела, што мы выйгралі і відавочна выйгралі аднагалосна. Так яно і атрымалася. Ну, пра сутнасць свайго выступу я ўжо не раз сказаў, не раз пісаў. Уся сутнасць у тым, што рэчы былі абсалютна відавочныя, што ельцынская дэмакратыя – гэта барацьба за ўладу, і мы гэта цудоўна разумелі, мы гэта бачылі, але мы не маглі гэта гаварыць, таму што мы не хацелі настроіць супраць сябе Маскву, Ельцына, мы іх выкарыстоўвалі. А вось тут у Вярхоўным Савеце, калі стала пытанне рубам аб нашым лёсе, аб нашай незалежнасці, гэта трэба было сказаць, і гэта я сказаў. От калі вы сказалі, гэта было вельмі нечакана для многіх, бо это тады была эйфарыя такая, меркавалася, што вось дэмакратыя прыйдзе, многія думалі, прыйдзе з Масквы, вось толькі што праваліўся путч. Што вы адчувалі, калі вы гэта казалі? Што вы бачылі на тварах людзей, якія чулі вас у той момант? Ведаеце, кіраўніцтва апазіцыі мы цудоўна ведалі, паўтараю, мы цудоўна ведалі, што адбываецца ў Маскве. У Маскве адбываецца барацьба за ўладу паміж камуністычнымі кланамі. І ніякой там дэмакратыі не было і не будзе. Будзе толькі шмат крыві, шмат дэмагогіі. І кончыцца ўсё гэта тым, чым пачалося. Мы это цудоўна ведалі. Але мы не маглі пра гэта гаварыць, таму што мы тады не мелі падтрымкі ў Маскве. Мы самі гулялі з імі ў гэтую дэмакратыю. Наша задача была незалежнасць атрымаць, тады будзе дэмакратыя. Але гэта не кожны ведаў. Пра гэта мы ж не маглі публічна пра гэта казаць. Таму людзі, якія былі там з боку палітыкі, якія цікавіліся, крычалі, там, хадзілі на мітынгі, яны глыбока не разбіраліся ў гэтым. Для іх, што Ельцын гаварыў, гэта была ісціна. Яны думалі, што гэта будзе дэмакратыя ў Расіі. Не будзе ніякой дэмакратыі ў Расіі. Это мы элементарна разумелі. І вось гэтыя людзі, яны, конечно, былі вельмі пакрыўджаныя, што, так сказалі пра іхную святую карову, пра Ельцына. І нават некаторыя у нас у апазіцыі пару чалавек таксама былі вельмі здзіўленыя. Гэта не мела ніякага значэння, абсалютна, да іхных крыўдаў, да іхных здзіўлення. Наша задача была у гэты момант здабыць незалежнасць. І тут трэба было толькі сказаць праўду. Тут была сказана праўда. І гэта праўда і выйграла ўсё. Так што тут такія рэчы адбыліся проста стандартныя, класічныя. А мне прыемна пра гэта казаць, таму што праўда перамагла. І фактычна гэтыя самыя камуністы, яны не былі ўпэўненыя. Яны не былі ўпэўненыя, што будзе з імі. Яны баяліся Ельцына. Застаецца ўся гэта сістэма невызначаная, а яны ж удзельнічалі фактычна ў ГКЧП, яны падтрымалі. Яны баяліся адказнасці. А тут выходзіць лідар апазіцыі і кажа, што, панове, мы адзіны народ, мы адзіная нацыя.
І калі мы гэтага не зробім, калі мы не дасягнем зараз незалежнасці, то будзе ўсім дрэнна і камуністам, і не камуністам. Думайма аб нашым лёсе. Такі быў сэнс выступлення. І што ніякай дэмакратыі ў Расіі не будзе, што Ельцин такі самы імперыяліст, як яны былі ўсе. Ну, ім это было прыемна чуць, конечно. Ну, вот такая была гісторыя з гэтым выступам. Так. Зянон Станіславович, а хто ваш асабісты герой незалежнасці? Якое імя вы маглі б назваць? Ведаеце, я ніколі не захапляўся героямі. Мне трошки, гэта слова так трошки бянтэжыць, але ёсць людзі, якія я шаную і паважаю. Я б у гісторыі назваў бы де Валера, ірландскага дзеяча, але найбольш я б назваў бы майго загінулага сябра Вячеслава Чарнавіла. Вось гэта быў сапраўдны лідар, сапраўдны змагар за незалежнасць, сапраўдны чалавек і сапраўдны украінец. Украіна вельмі шмат страціла, калі забілі Чарнавіла. Каб цяпер быў бы Чарнавіл, я думаю, Украіна была б іншай. Вось... А ў Беларусі героя не назавеце? Ну, у Беларусі шмат гістарычных герояў. Конечно, адразу напрашваюцца такія людзі, як Касцюшка, а сучаснасці. Як Кастусь Каліноўскі. У сучаснасці я думаю, што гэтыя вот нашыя апазіцыйныя дэпутаты, яны дастойны таго, каб назваць іх не толькі дэпутатамі незалежнасцямі, але і героямі. Бо гэта быў гераічны чын. Гэта быў гераічны час і быў гераічны чын. Яны выканалі сваю працу, я лічу, на добрым, высокім узроўні. І датрымалі да канца, да апошняго дня Верховного Совета. Мы засталіся разам, яшчэ суд выйгралі лукашысцкі. Усё развалілася ў Верховным Совете, ўсё. А мы засталіся. І справа наша засталася. Дзякуй Богу. Справа, безумоўна, засталася, а цягам гэтых 25 гадоў неаднаразова ад розных людзей даводзілася чуць, што, маўляў, беларусы не здабылі, а атрымалі незалежнасць, што незалежнасць звалілася з неба, што беларусы не былі гатовыя, не саспелі самі да незалежнасці. Дык незалежнасць была заваяваная, ці звалілася на галаву? Ці мае гэта значэнне сёння? Ведаеце, гэта вельмі такая простая псіхалагічная з'ява, нават, я б сказаў, бытавая з'ява. Справа ў тым, што незалежнасць давалася вельмі цяжка. Людзі працавалі, кажуць, да сёмага поту. Гэта ведалі тыя, той авангард, які гэтым займаўся. А людзі, якія былі збоку, яны гэта ўсё не заўважалі, таму што не стралялі, не было збройнай барацьбы, не ўзрываліся гранаты, не чуліся стрэлы. І таму гэта здавалася, што нешта там адбываецца, і ніхто не ведаў, у чым сутнасць. А сутнасць была вельмі жорсткай, вельмі была жорсткая барацьба. Не можна было зрабіць ні адной памылкі, таму што нас было мала. І вось калі гэта ўдалося, і незалежнасць была аб'яўлена, то для тых людзей, якія глядзелі збоку, ім здавалася, што это ўсё тут мітынгі, там выступы это вот праходзяць, ім здалося, што это адбыўся цуд, што это на іх звалілася з неба. І яны выказалі свае пачуцці. А потым ужо падхапілі ворагі беларушчыны, і ўжо потым зрабілі з гэтую ідэалогію, што, маўляў, тут вот само сабой звалілася з неба. Нічога з неба само сабой не валіцца, асабліва ў такіх справах, у справах свабоды. Тут тысячы горы трупаў награмажджана за 200 гадоў нашай барацьбы. Дзякуй Богу, што тутака не было трупаў, але гэта працягваецца барацьба, і ёсць ужо і трупы. Так што гэта вельмі была жорсткая барацьба, она была прафесійная. Мы правялі яе, я лічу, на добрым узроўні, бо ёсць вынік, мы дасягнулі. І незалежнасць гэта ёсць вынік працы нашых пакаленняў, гэта вынік працы народа, які падтрымаў наш на плошчах усюды, і вынік працы нашай апазіцыі, нашого фронта, якія аказаліся ў патрэбны час, у патрэбным месцы і мелі рацыю ў галаве.
Зянон Станіславович, год таму, вот прыкладна ў гэты час, я рабіла інтэрв'ю з 12 былымі кіраўнікамі постсавецкіх дзяржаваў пра адносіны з Расіяй. Вось мяне тады заўсёды не пакідала думка, што магло так стацца, што я з вамі бы рабіла інтэрв'ю як з былым кіраўніком Беларусі, ну яшчэ з 2-3 былымі прэзідэнтамі Беларусі. Але склалася інакш. Вот з гэтых 25 гадоў незалежнасці 22 гады Беларусю кіруе аўтарытарны кіраўнік Александр Лукашенко, які вот якраз на сесіі Верховнага Савету выступаў супраць абвяшчэння незалежнасці і адмовіўся ўдзельнічаць у галасаванні. А людзі, якія змагаліся за незалежнасць, сапраўдныя героі, як вы кажаце, якія набліжалі яе, цяпер альбо вось у міграцыі, як вы, альбо ў Беларусі ў апазіцыі, іх імёны збольшага не ведае моладзь, іх няма сярод тых, хто цяпер прымае рашэнні ў Беларусі, хто мае ўладу. Чаму вось так адбылося, што ў выніку здабытай незалежнасцю скарысталіся тыя, хто не змагаўся за яе, хто фактычна быў супраць яе? Нічого дзіўнага тут няма. У Беларусі было так усё вытаптана і так вынішчана за 30-е гады, за 20-е, за часы геноциду. І потым, тады, калі вынішчана была культура, закрытыя школы, фальсіфікавана гісторыя, людзі нічого не ведалі. І тое, што ўзнікла ў канцы 80-х гадоў, гэта быў авангард нацыі. Нас было не шмат. Гэта быў авангард, які цудоўна разумеў, што было, што ёсць і што трэба рабіць. Але для таго, каб гэта зразумела ўся нацыя, патрэбны час, патрэбны сродкі масавай інфармацыі, патрэбнае новае пакаленне. Гэтага не адбылося. А вось здабыць незалежнасць гэты авангард здолеў. Фактычна адбылася перамога нацыянальнай ідэі. Ёсць нацыянальная дзяржава. Это вельмі важна. Наступны этап – здабыццё улады. І вось тут адзін авангард зрабіць нічога не можа. Патрэбны час. Патрэбна, паўтараю, і сродкі масавай інфармацыі, і час, і асвета. Гэтага часу не было. Гэта грамадства яшчэ не здольна было зарыентавацца, падтрымаць нас. Таму натуральна, што Масква гэта выкарыстала. Яна выкарыстала ўладу, якая засталася на Беларусі, бо ўлада засталася камуністычная, та ж самая номенклатура, тое ж самае КГБ. Нашлі стаўленіка ўсё. І палітыцы, разумееце, сіла салому ломіць. Таму сілы, каб узяць улады, ужо не было. Таму мы вельмі жорстка стаялі на тым, каб не было прэзідэнцкай формы правлення. Таму што калі б былі парламенцкія выбары, мы б усё-такі былі б у меншасці, але мы былі б у парламенце. І Беларусь была б гарантаваная ад дыктатуры. Зянон Станіславович, а маглі вы зрабіць, вот тады апазіцыя БНФ у Верховным, што-небудзь інакш? Вот праз 25 гадоў, азірнуўшыся назад, правёўшы працу над памылкамі своеасаблівую, ці можна было штосьці зрабіць інакш? Вы ведаеце, вот гэтае пытанне, это чуецца, оно шмат дзе, оно такое пытанне трольнае. Гэта піраміда, пастаўленая дагары нагамі. Трэба разглядаць зусім по-другому, што адбылася унікальная з'ява. Сітуацыя была такая цяжкая на Беларусі, што Беларусь не павінна мець ніякай незалежнасці. Масква была ў шоку. У іх там была прастрацыя на Лубянцы. Яны ўжо давно пахавалі Беларусь. І тут раптам незалежная Беларусь. Дык вот, якім чынам 30 чалавек, 345 дэпутатаў камуністаў фактычна перамаглі гэты Верховны Савет, дыктавалі свае ўмовы. Фактычна гэты Верховны Савет танцаваў пад нашу дудку. Усе праекты законаў это былі нашыя законы. Як так атрымалася, што гэтая малая група пры падтрымцы таксама не ўсей нацыі, а часткі толькі перамагла ў Верховным Савеце? Гэта абсалютна унікальная з'ява. Вот гэта трэба даследаваць. Як гэта атрымалася? А гэта факт. Гэта ёсць факт. Вось гэта істотна. І таму пра якія памылкі можна гаварыць? Якраз увесь поспех гэтага, што не было зроблена памылак. Мы прайшлі па вастрыю ляза. Калі б мы зрабілі нейкія памылкі туды-сюды, все, нас бы не было, таму што мы былі малая група. Вот гэтага не было зроблена. І ёсць незалежнасць. І паўтараю, незалежная дзяржава важней, чым улада. Вот
22 гады антыбеларуская ўлада нішчаць усё, нішчаць школы, кажуць, аплёўваюць нашу гісторыю, а Беларусь жыве, моладзь расце. Незалежнасць ёсць, дзяржава дае матрыцу для развіцця нацыі, а не ўлада. І калі ёсць дзяржава, будзе і ўлада. І вот цяпер мы бачым, што пры гэтым шалёным рэжыме, тым не менш, Беларусь расце, расце новая беларуская нацыя. Я ўжо не раз пра гэта казаў. І ніякі Лукашенко, ніякі рэжым нічога ўжо не зробіць. Таму самая важная наша каштоўнасць, наша дзяржава, наша незалежнасць, яна была дасягнутая. І гэты цуд адбыўся, ён не ўпаў з неба. Гэты цуд быў зроблены людзьмі, холодным розумам і гарачым сэрцам. Вот гэта трэба даследаваць. У нас засталося ўжо не шмат эфірнага часу. У мяне два пытанні, кароткія пытанні. Ваш прагноз, што будзе з Беларусі, якой будзе Беларусь пасля Лукашэнкі? На гэтае пытанне адказаць цяжка, таму што могуць быць варыянты. Калі не адбудзецца кансалідацыі нацыянальных груп, калі не адбудзецца нацыянальнай кансалідацыі грамадства, то можа быць яшчэ горш. Это вельмі важны аспект. Калі гэта адбудзецца, а я думаю, адбудзецца, таму што яно ідзе, яно будзе, то будзе светлая дэмакратычная Беларусь, дзе людзі будуць шчаслівыя, людзям будзе жыць добра. Бо ў Беларусі народ вельмі кемлівы і добры. І все тыя заганы, якія зараз паявіліся, іх не будзе, яны адыдуць. Вырасце новае пакаленне, вырастуць лепшыя людзі. І гэта безумоўна будзе. Але паўтараю, гэта умова, само сабой не зробіцца. Трэба за гэта змагацца. Ну, вось у той Беларусі, напрыклад, праз 25 гадоў у падручніку па гісторыі, як вы думаеце, як напішуць пра Зянона Пазняка? Я думаю, нічого не напішуць. Такая наша ментальнасць, незалежна ад улады. Але праз 25 гадоў беларускай незалежнасці можна казаць пра тое, што пасля Савецкага Саюзу незалежная Беларусь жыве. Всяго вам добрага. Дзякую, всего доброго, жыве Беларусь. Жыве.